Добрый дзень, паважаны мой слухач. Сёння я буду чытаць табе беларускую народную казку «Вучоны рак». Жылі дзед і баба. Не бедна жылі, не багата. Мелі хлеб, мелі сёе-тое і да хлеба. Адна бяда, не было ў іх дзяцей. А без дзяцей якое жыццё? Сумна, нудна. Дзеду яшчэ сяк-так, ён то ў лес па дровы едзе, то ў полі працуе, то рыбу ловіць, а баба адна дома сядзіць ды ўздыхае. Былі б у мяне дзеці, хоць пагаварыла б з імі, пазабаўлялася. Пайшоў дзед аднаго разу на рэчку. Рыбы не злавіў, а злавіў рака. Прынёс да хаты і кажа бабе жартам: «На табе, старая, рака, будзеш з ім гаманіць». Паглядзела баба на рака і адказвае: «І не з глузду ты, стары, з'ехаў? Хто ж з ракам гамоніць?» А рак паварушыў вусамі і кажа: «Праўда, маці, я з табою буду гаманіць». Дзед з бабою аж за галовы схапіліся. Вось гэта дзіва дык дзіва! Пачаў рак у іх жыць, з бабаю гаманіць. Паехаў аднойчы дзед араць. Баба згатавала абед ды збіраецца ў поле дзеду несці. Рак ёй кажа: «Ты, маці старая, лепш дома пасядзі, давай я абед у поле занясу». «Што ты?» – замахала рукамі баба, «ты ж маленькі». «Нічога, – кажа рак, – я маленькі ды ўдаленькі». Падлез ён пад кошык з абедам, падняў і панёс. Прыходзіць на поле. «Гэй, бацька!» – крычыць, «ідзі абедаць!» «Бач, які ты спрытны!» – усміхаецца дзед. «Сам абед прынёс!» Пачаў дзед есці, а рак запусціў саху ў разору, скочыў валу на ярмо і арэ. Едзе пан з палявання. Бачыць, дзед абедае, а валы самі аруць. «Гэй, дзед!» – крычыць пан. «Хто ў цябе валамі кіруе?» «Рак!» – адказвае дзед. Прыглядзеўся пан лепш і ўбачыў рака. «Вось дэкараты!» – пазайздросціў пан дзеду. «Прадай, дзед, мне свайго ратага». «Не, пане, рак гэты ў мяне за сынка роднага служыць, ён не прадаецца». «Прадай, дзед, я табе добрыя грошы за яго дам». Пачуў гэта рак і шэпча дзеду: «Прадай, бацька, мяне, вазьмі з пана 100 рублёў і дагаварыся так, калі я за 3 дні тройчы ўцяку ад пана, прапалі яго грошы». Дзед згадзіўся і прадаў пану рака. Пан пасадзіў рака ў паляўнічую сумку і павёз да хаты. Прыехаў, расшпіліў сумку, глядзіць, няма рака. Адна дзірка ў сумкі свеціцца. Вось табе і маеш ратага. Вярнуўся пан да дзеда. Бачыць, дзед з бабою вячэраюць, і рак каля іх сядзіць. «Дык ты ўсё ж такі ўцёк ад мяне», – дзівіцца пан, а рак смяецца. «І яшчэ двойчы ўцяку». «Паглядзім», – кажа пан. Забраў ён рака, пасадзіў у бляшчаную скрыначку і павёз да хаты. Прыехаў, адчыніў скрыначку. Рак сядзіць там. «Ну, цяпер, – кажа пан, – ты ад мяне не ўцячэш». Пахваліўся пан дома сваім вучоным ракам і аддаў яго дочкам гуляць. А каля дзвярэй люкаяў паставіў, каб рак не выпаўз. Пачаў рак панскім дочкам казкі казаць. Тыя слухалі, ды і паснулі. Уночы рак пазваў панскім голасам косы і чакае, што будзе. Звязаў іх крэпка косы тыя. Прачнуліся раніцай дочкі, тузаюцца. «Ты чаго мяне трымаеш?» – крычыць адна. «Гэта ты мяне трымаеш?» – адказвае другая. «Пусці, а то я табе ўсе валасы павырываю». Пачулі сварку лёкай, прыбеглі ў спальню,
А рак тым часам шмых праз адчыненыя дзверы і няма. Зноў паехаў пан да дзеда і бабы. Бачыць, рак на лаве сядзіць, бабе лапці плясе. Добра ж, кажа пан, цяпер ты ўжо ад мяне не ўцячэш, я цябе нікуды ад сябе не пушчу. Нічога, смяецца рак, уцяку. Палажыў пан рака ў тую ж бляшчаную скрыначку і паехаў да хаты. Сядзеў пан, ды і задрамаў. Рак, доўга не думаючы, узлез на стол. Знайшоў запалкі і падпаліў панскія паперы. Дым так і шугануў пану ў нос. Прачнуўся пан, бачыць поўны пакой дыму. Ён падумаў, што ўвесь маёнтак гарыць, нарабіў крыку. Збегліся слугі, адчынілі пакой, а рак тым часам шмых за дзверы, толькі яго і бачылі. Прыпоўз да хаты і загадвае бабе: «Кідай мяне, маці, у гарачы кіпень». «Што ты, сынок?» – спужалася баба. «Ты ж зварышся ў кіпені». «Кідай, кажу, а то пан хутка тут будзе». Кінула бабка рака ў гарачы кіпень. Глядзіць, аж выходзіць з гаршка прыгожы кучаравы хлопчык. Зарадаваліся дзед і баба, пасадзілі хлопчыка за стол, частуюць, а тут і пан прыязджае са слугамі. Паглядзеў туды-сюды. «Дзе рак?» – пытаецца. «Няма ў нас рака», – адказваюць дзед і баба, «ты ж яго забраў». «Шукайце рака!» – крычыць пан да слуг. «Шукайце!» Кінуліся слугі шукаць рака. Шукалі, ды перасталі. А пан здурнеў ад злосці і нават цяпер вучонага рака шукае.